Вусная гісторыя Беларусі 20 стагоддзя з'яўляецца вельмі траўматычнай. Гэта траўматычнасць падчас прыгадвання, падчас успамінаў, яна праяўляецца перш за ўсё у эмоцыях саміх рэспандэнтаў. Яны плачуць, смеюцца, пераходзяць з тэмы на тэму, прапускаюць тое ці іншае падзею. Але калі аналізаваць з пункту гледжання крытэрыяў навуковасці, то можна вылучыць храналагічныя маркеры кожнага ўспаміна. Як правіла, гэта такія маркеры, як першая вайна, бежанства, жыццё пры Польшчы, жыццё за першымі саветамі, жыццё за другімі саветамі, да ці пасля чарнобыльскай катастрофы і іншыя. Гэтыя маркеры яны характэрныя не толькі для вусна-гістарычнага дыскурса, але і супадаюць па сутнасці з тым гістарычным дыскурсам, які склаўся ў гістарычнай навуцы на сённяшні дзень. Гэты падзел заснаваны на змене ўладных дыскурсаў. Але ў кожным успаміне існуюць асаблівыя маркеры, індывідуальныя, характэрныя для жыцця канкрэтнага чалавека. Яны могуць не ўключаць усе падзеі 20 стагоддзя. Зразумела, што кожны перажываў свой жыццёвы шлях. Але таксама яны могуць і ўключаць індывідуальныя маркеры. Напрыклад, да ці пасля высылкі, пасля смерці бацькі, маці ці іншых родных. Гэтыя маркеры яны якраз і фарміруюць вось гэту траўматычнасць. Тыя этапы, якія рэспандэнт выдзяляе ў сваім успаміне і з'яўляюцца для яго найбольш значнымі. Калі казаць агулам, то найбольш значныя падзеі 20 стагоддзя ва ўспамінах беларусаў праяўляецца другая сусветная вайна, а таксама даваенныя савецкія рэпрэсіі. Гэтыя падзеі для іх найбольш траўматычныя. У біяграфічных наратывах могуць утварацца так званыя лакуны. Гэта пропускі тых ці іншых падзей жыцця рэспандэнта, пра якія ён па нейкіх прычынах не можа ці не хоча казаць. Як правіла, гэта могуць быць найбольш траўматычныя падзеі жыцця. Гэта можа быць таксама звязана з неадпаведнасцю таго пытання, якое пастаўлена перад рэспандэнтам, таму дыскурсу, у якім прамаўляе рэспандэнт. Напрыклад, калі ён карыстаецца савецкім дыскурсам, то можа не адказаць на пытанне пра рэпрэсіі, пра параўнанне заходняй і ўсходняй Беларусі і гэтак далей. Для большасці рэспандэнтаў самым значным перыядам была другая сусветная вайна. І адпаведна ўсе астатнія падзеі, якія былі да вайны ці пасля вайны, яны губляюць сваю значнасць і патрабуюць дастаткова значнай працы па згадванні. Яшчэ трэба адзначыць, што рэспандэнты 20-30-х гадоў нараджэння у даваенны час былі яшчэ дзецьмі, і адпаведна іх успаміны яны заходзяць з дзіцячай памяці, якая рэпрэзентуецца зусім па-іншаму, чым памяць дарослая. У кожным з успамінаў дастаткова заўважныя гендэрныя асаблівасці. Напрыклад, для мужчынскіх успамінаў характэрна небудзённасць успамінаў, іх факталагічнасць, іх неэмацыйнасць, параўнанне розных думак, увага на грамадскае, сацыяльнае ці эканамічнае жыццё і гэтак далей. А для жанчын гэта большая эмацыйнасць, увага на штодзённасць, жыццё сям'і, стварэнне вельмі яркіх вобразаў і характарыстык падзей. І адпаведна і траўмаванасць успамінаў у жаночых і мужчынскіх наратывах яна праяўляецца па-рознаму. Калі для мужчын гэта фармаванне лакун у біяграфічным наратыве, яны не кажуць пра тыя падзеі, якія з'яўляюцца для іх больш траўматычнымі, ці кажуць пра іх вельмі мала. То для жанчыны гэта праяўляецца ў эмоцыях, слёзах і гэтак далей, а таксама ў стварэнні найбольш яркіх вобразаў тых падзей. Вясковая супольнасць беларусаў на працягу 20 стагоддзя не з'яўлялася супольнасцю цэласнай. Ужо на пачатку 20 стагоддзя існаваў падзел па нацыянальнай прыкмеце. Былі палякі, беларусы, габрэі. Па рэлігійнай прыкмеце гэта іудэі, праваслаўныя, каталікі, а таксама па сацыяльным статусу, падзел на паноў, сялян і гэтак далей. Але памяць беларусаў яна утрымлівае таксама і
трансфармацый, якія адбыліся пачынаючы з пачатку 20-го стагоддзя. Напрыклад, пра людзей, якія выязджалі на заробкі ў Амерыку на пачатку стагоддзя, а таксама ў міжваенны час вельмі часта называлі амерыканцамі. І, адпаведна, гэта сацыяльная група трошкі адрознівалася ад тых, хто заставаўся на месцы. Самай значнай трансфармацыяй першай паловы 20-го стагоддзя з'яўлялася падзел на заходнюю і ўсходнюю Беларусь пасля ўсталявання рыжскай мяжы. І гэты падзел на доўгі час стварыў две групы заходнікаў і ўсходнікаў. Яны адрозніваюцца ментальнымі рысамі, культурнымі рысамі, часам рэлігійнымі. У ментальна гэта мяжа паміж заходам і ўсходам існуе і да сёння. Іншымі з цягам часу станавіліся і рэпрэсаваныя сваякі і аднавяскоўцы, якія былі высланыя, вярнуліся ці не вярнуліся. А выехаўшы падчас Другой сусветнай вайны ў іншыя краіны, заўсёды сталі для вясковых жыхароў чужымі. Падзеі калектывізацыі стварылі калгаснікаў, якія супрацьпастаўляліся гарадскім жыхарам. І апошняй трансфармацыі 20-го стагоддзя былі звязаны з чарнобыльскай катастрофай, якая падзяліла мясцовых жыхароў на перасяленцаў і тых, хто застаўся. Падзеленасць праяўляецца і ў умоўных вобразах падзей. Так, вясковыя жыхары, карыстаючыся простай натуральнай беларускай мовай, часам не могуць вызначыць яе назву. Кажуць, што размаўляюць папросту. Але з дапамогай гэтай мовы яны ствараюць вельмі трапныя вобразы тых падзей, якія характарызуюцца метафарычнасцю, байкамі, прыказкамі і гэтак далей. Катэгорыя вясковай інтэлігенцыі карыстаецца змешанай руска-беларускай ці беларуска-рускай мовы. Пры гэтым пры апісанні падзей таксама выкарыстоўваюцца вобразы, створаныя агітацыяй, мастацкай літаратурай ці з дапамогай іншых крыніц. І вясковая інтэлігенцыя, яны часта не разумеюць супярэчанне паміж тымі вобразамі, якія яны ствараюць ва ўспаміне, і тым уласным досведам, які яны маюць, пражыўшы гэтыя падзеі. Яшчэ адну катэгорыю, якую хацелася вылучыць у дачыненні да моўных вобразаў, гэта катэгорыя гарадской інтэлігенцыі, якая напрыканцы 80-х гадоў 20-го стагоддзя фактычна пачала рэканструіраваць тую беларускую мову, якая існавала ў вёсках, засноўваючыся на літаратуры, а таксама карыстаючыся тымі побытавымі словамі, якія выкарыстоўваліся іх бацькамі і дзядамі ў беларускіх вёсках. Падобныя жыццёвыя сітуацыі ўспрымаліся рознымі рэспандэнтамі па-рознаму. Напрыклад, для аднаго высылка была вельмі моцнай траўмай, якую ён не змог перажыць да канца жыцця. Для другога яна была пэўнай прыгодай. Для аднаго страта бацькоў з'яўлялася падставай для таго, каб трансліраваць ту ідэнтычнасць, якую яны атрымалі ад бацькоў. Для другога гэта была падстава для пошуку нечага новага і фарміравання іншых поглядаў на рэчаіснасць. Ступень траўматычнасці падзей 20-го стагоддзя праяўляецца не толькі праз эмоцыі, якія праяўляюць рэспандэнты падчас інтэрв'ю, але і праз дэталізацыю і індывідуалізацыю падзей, якія ўжо не могуць быць абагулены на навуковым узроўні. Найбольш траўматычныя падзеі – гэта падзеі Халакосту, падзеі савецкіх рэпрэсій, калі чалавек стаіць перад выбарам, рабіць добрае ці злое. І ў гэтым выпадку ён не можа быць прыналежным да пэўнай сацыяльнай групы, катаў ці ахвяраў. Ён робіць уласны выбар. Аповеды пра менш траўматычныя падзеі, як правіла, утрымліваюць іранічныя вобразы, шмат прымавак, прыказак і гэтак далей. Гэта падзеі, звязаныя з калектывізацыяй, штодзённым жыццём калгасаў, а таксама чарнобыльскай катастрофы. Калі казаць пра тое, як выглядае прамоўленая гісторыя жыхароў беларускай вёскі 20-го стагоддзя, то можна казаць пра тое, што яна выглядае падзеленай і траўмаванай.